Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Ведаеце, у мяне сёння быў вельмі няўдалы дзень. Я нават на вуліцу не пайшла, уяўляеце? Хаця Топа прапанаваў мне у снежкі пагуляць, а Буслік запрашаў ляпіць снегавікоў. А прызнацца, чаму так атрымалася, мне сорамна. Сябры будуць смяяцца, а Топа абавязкова стане дражніцца. Добрый вечер усім. Прывітанне, Яночка. А я тебя на вуліцы чакаў і не дачакаўся. Такога прыгожага снегавічка зляпіў. А ты чаму не выйшла? Яночка, ты часам не захварэла? Здаецца, не. Што значыць здаецца? Можа, у цябе тэмпература? Ой, чакай, я зараз градуснік прынясу. Можа, мне сапраўды прыкінуцца хворай? Ой, не. Буслік расхвалюецца, пакліча кагосьці з дарослых, пачнецца мітусня. Прыйдзецца выдумляць, што мне баліць. Не, такі варыянт не падыходзіць. Ой, вось, Яночка, прынёс. Давай мерай тэмпературу. Дзякуй за клопат, Буслік, але я адчуваю сябе добра. І ніякую тэмпературу мне мераць не трэба. Тады растлумач, а чаму ты гуляць не выйшла? А ты абяцаеш, што не будзеш смяяцца? Да абяцаю. Справа ў тым, што я ўчора недзе згубіла рукавічку. Сёння цэлы дзень я па ўсім доме шукала, але так і не знайшла. Зноў? Яна, ты ж на гэтым тыдні ўжо губляла рукавічку. Табе Надзейка толькі што новае звязала. Ой, такія прыгожыя. Вось я адну гэтую новую прыгожую і згубіла. І як у цябе гэта атрымліваецца? Сама не ведаю. Здаецца, я за гэтымі рукавічкамі так пільна сачу, з лапак іх амаль не здымаю, а потым раз, і адной ужо няма. Ну, Яночка, дык папрасі Надзейку, яна табе новыя рукавічкі звяжа. Не, я не хачу, каб пра гэтае здарэнне хтосьці даведаўся. Надзейка пакрыўдзіцца, што я згубіла яе падарунак. А Топа увогуле будзе смяяцца і называць мяне расцяпай. Ой, і што ты будзеш рабіць, Яночка? А нічога не буду. Пасяджу дома да канца зімы. Ой, люты яшчэ толькі пачаўся. Ды і ў сакавіку без рукавічак будзе холадна. Значыць, пакуль не пацяплее, я на вуліцу не выйду. Ой, бедная, я бедная. АБВГДЕ, сустракайце ўсе мяне. Добрый вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Яночка і Буслік. Добрый вечар, Коска. Салют. Яночка, а чаму ты не ў гуморы? Нешта здарылася? Нічога не здарылася, Коска. Проста мне сумна і ўсё. Не, Яночка, сумаваць я табе не дазволю, бо ў мяне сёння цудоўны настрой. Здорова. Мой дзень прайшоў проста выдатна. Я нават прынесла вам маленечкі падарунак, але давайте раскажу ўсё па парадку. Расказвай. Уяўляеце, сёння зранку я пайшла ў калыханачны двор. Я вырашыла пагуляць па снезе, а ён так весела рыпіць пад нагамі. Ой, мне таксама падабаецца слухаць яго рыпенне. Я гуляла, разглядала сняжынкі, яны такія незвычайныя, і я ўпэўнілася, што ўсе яны розныя, як і напісана ў энцыклапедыі. Сняжынкі сапраўды незвычайна прыгожыя. Яночка, але я бачу, што ты яшчэ сумуеш. Тады, можа, цябе развесяліць мой падарунак? Ой, які прыгоженькі снегавічок. Нешта ён мне нагадвае. Правда цудоўны? Я сама яго зрабіла. А з чаго ты яго зрабіла, Коска? Ну, я пакуль гуляла, разглядала сняжынкі і ўбачыла на снезе рукавічку. Яна ляжала адна і сумавала. Я крыху падумала, што можна з ёй зрабіць, і вось у мяне атрымаўся вось такі снегавічок. Дык гэта ж моя рукавічка. Напэўна, яе ўчора у двары згубіла, а ты знайшла.
Дякую тобі, косочко. Вася, чекалася твоя пропажа, Яночко. Але чому ти не радуєшся? А що тут радісного? Коска нам зробила сніговичка, а я вимушена буду його розібрати, каб ён знов став рукавичкою. Гэта сумно. Яночка, але мне не шкода. Наадварот, добра, што я табе дапамагла, і цяпер твои лапки не будуць мерзнуць. Але я б хотела такую ляльку-снегавичка покинуть. Что ж придумать? Та все просто. Яночка, ти ж раніше ще одну рукавичку згубила, так? Ага, згубила. Ха, тады гэтага снегавічка мы зноў ператворым у твою рукавічку. А з той, якая засталася без пары, зробім новую симпатичную цацку? Менавіта. Сябры, вы таксама можете со старых рукавичек зрабіць вось таких вясёлых, симпатичных снегавічкаў. А я успомнила, Топа таксама рукавичку губляў. І Рыся. Шчыра кажучы, і ў мяне ёсць рукавичкі без пары. І з пальчатак, думаю, можна зрабіць прыгожыя цацкі. Тады ў нас атрымаецца сапраўдны лялечны тэатр, калі дадаць крыху фантазіі. Ай, ось бачыш, Яночка, і не трэба было сумаваць. Дзякуй вам, сябры, і за рукавичку, і за добрый настрой, які вы мне вярнулі. Рады былі дапамагчы. А зараз самы час паглядзець цікавы мультфільм. Ой, цудоўная прапанова. Глядзім. Мне час у энцыклапедыю вяртацца. А нам да адпачынку рыхтавацца. Так что чистим зубки, мыем тварыки и лапки и бяжем у ложечки на мягкие подушечки под теплые ковдрочки. Добраноч, дзяўчынкі і хлопчыкі. Казачных зімовых сноў, сябры. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так сама каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, воченяты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.